Прывітанне, мае шаноўных гледачы, рада вас бачыць у наступнай серыі па Construction Simulator. Як бачыце, мы троху змянілі сваю лакацыю, а гэта азначае, што вас чакаюць уводная нейкая такая прэзентацыя таго, дзе мы апынуліся, але ўжо пасля адбіўкі. Итак, мы з вами знаходзімся на амерыканскім кантыненце. Гэта азначае, што мы пачынаем сваю новую кампанію, якая тычыцца развіцця нашай кампаніі. Давайте так, туторыял мы скіпнулі. Тым не менш, на рахунку у нас з'явілася 1000 крэдытаў, і мы адразу перайдзем з вами да рэалізацыі праекту, які знаходзіцца на гэтай мапе. Мапа, дарэчы, выглядае вось такім чынам, і калі вы паглядзіце, вось так падрабязна прабегчыся па ёю, вы ўбачыце, што тут шмат што новага з'явілася. Адзінае, што мяне трошачкі хвалюе, гэта вось гэты кавалачак, які вельмі падобны на раён аэрадрому. Памятаеце, такі два ў Еўропе. Зараз у нас тут все пытальнічкі гэтыя мы зробім. Хутка у нас гэта ўсё справа атрымаецца, але на гэтым мы не засяроджваем сваю увагу. На што нам трэба яе засяродзіць? Гэта тое, што нам прыйшлося, нас прымусілі зрабіць сабе новую кампанію. Як бачыце, у нас нават ёсць новы персанаж. Дарэчы, спадзяюся, што яму падабаецца. А у нас засталіся з нашай тэхнікі толькі 3. Гэта вось той цудоўны рам, перад якім мы былі, трактар, вядома, з каўшом, ну і цягач, які цягае грузы разам з невялічкім кранам. Ён у нас ад самага пачатку, і наколькі я разумею, гэтая тэхніка яна не прадаецца нават у гаражы нашым. Ось наш гараж, калі вас гэта цікавіць, усяго 3 адзінкі тэхнікі. Усё пачынаем наноў, усё зразумела, што будзем працаваць плённа, каб здабыць сабе гэтыя 25 мільёнаў, каб рэалізаваць абсалютна ўсе праекты, якія ёсць на гэтай мапе. Ну і я спадзяюся, вам гэта будзе вельмі падабацца. Давайте пачнем з кампаніяў, потым ужо будзем засяроджвацца на кантрактах. У нас тут троху ёсць розніца паміж Еўропай і Амерыкаю тым, што ёсць турыстычнае, там было культурнае, Urban Space, мне падаецца, і там было, інавацыйныя тэхналогіі, і там былі, дарэчы, інавацыйныя, я спадзяюся, што гэта так. Там яны называліся, дарэчы, зялёная энергія, правда? Тут трохі па-іншаму. Ну і водныя шляхі, так бы мовіць. Я так разумею, што гэта адносіцца да верфяў, да марынаў і гэтак далей. А чаму б і не пачаць вот гэткім чынам? Мне так падаецца, у адваротнай бок ісці, таму што гэтае абсалютна новае, гэтае узгадае тое, што ў нас было ў мінулых серыях, ну і, адпаведна, скончым усё турызмам, нейкімі там зонамі адпачынку і штосьці падобнае. Карацей, давай сюды, хачу, прымаем кантракт. Нам трэба зараз аднавіць штосьці будзе каля гавані, правда? Таму нас чакае шлях, колькі там малявала? 3,5 кіламетры. 3,5 кіламетры, якія нам неабходна будзе пераадолець, дарэчы, на раме. Я абсалютна ў гэтым упэўнены, што трэба карыстацца сваёй тэхнікай дзеля гэтага, а не проста тэлепартавацца. Даўно мы не каталіся, правда ж? Давай сюды, скочым. Паехалі знаёміцца з нашым замоўцам. Што там будзе і як заўсёды. Падрубаем музыку і пагналі.
Нарэшце мы на месцы. Ужо хутенька, тут 30 метров засталося, мы ў порце. І, дарэчы, прышпільны краявід. Я спадзяюся, вы заўважылі, што мы прыязджалі праз цэнтр гораду, да? Господи. Гэтая камера проста жудасная, як заўсёды. Там ёсць у нас нейкі офісны цэнтр, як вы бачылі, я спадзяюся. Даволі вялікі, мне спадабалася. Нечым падобнае на Каліфорнію, правда? Greetings. I was ready to Вітанч. give up hope before your company accepted the job. I'm happy for any support, and especially to see new faces in the construction industry, because there's a lot to do in the harbor region. With severe storms, the large breakwater protects the harbor from the raging sea. And during a storm surge last fall, however, it gave way in a few places and some of the moorings were also damaged. The municipality expects me to fix it ASAP. And, how can I do that without the right people, eh? That's why you've really come at the right time. So, repairing breakwaters and jetties. That will be your first tasks for now. Выдатна. Значыцца, будзем будаваць абарончыя вось гэтыя рэчы. Каб мора, акіян, дзе па сутнасці гэта ж павінен быць... Ніхалера сабе груз, які цягнецца там. Велічэзны. Так, нам трэба бульдозер. Усё пачынаецца з дозера, правда? Але тут я бачу, што хутчэй не бульдозер, а коўш. Пагрузчык. Вось гэты каўшовы. Давайте вось паглядзім, тут так і ёсць. Ён маецца на ўвазе. Нам трэба будзе яго браць, дарэчы, у аренду. Бо зараз у нас нічога няма. Пакуль што. І пачынаць нам прыйдзецца з звычайных арендавых рэчаў. Вось як тут, напрыклад. Так, шукаем колавы наш пагрузчык. Вось тыпу. Нейкі тут компак, 63 000 крэдытаў, а жоўтенькі, прыгоженькі 154. Ну што, возьмем гэты? Нам трэба яго арендаваць. Зараз мы знойдзем яго сярод нашай тэхнікі, якая ось тут пазначаная арэндным значком. Невялічкі зусім, як ровар. Так, ляцім на наше месца працы. Вось, і працаваць. Паехалі працаваць. Падрубаем добрую музыку. І не падымаючы галавы, як належыць. Добра. Неяк мы з гэтай вось прыладаю, але нязручнаю, вельмі прыладаю, справіліся. Трэба зараз сюды ад'ехаць. Выдатна. Гэты этап мы прайшлі. Так, далей што ад нас патрабуецца? Выцягнуць каменьчыкі, якія тут знаходзяцца побач з намі. Спачатку, што б я хацеў? Спачатку я б хацеў паглядзець на той, вялікія яны ці не, ці дастаткова будзе мне майго трака з прычэпам тым, хіба што так. Мы павінны выцягнуць гэта ўсё сюды. Мяркую, што гэта будзе даступна. Па-другое, я хацеў паглядзець, ці нам спатрэбіцца яшчэ вось гэты пагрузчык, бо зараз мы з ім скончылі, ці трэба працягваць яго аренду. Не трэба будзе, значыцца, мы яго будзем здаваць адразу. Павяртаем. Так,
Усё, каб з нас не выцягвалі грошы на тое, каб яго мець у сябе на складзе. Значыць, саскочым адразу вось у гэты цягач, і такім чынам мы на ім перанесемся адразу на месца нашай працы. Так, трэба прапаркавацца, у нас ззаду знаходзіцца наш кран, таму нам трэба прыблізна вось плюс-мінус пасярэдзінцы стаць, каб гэты кран сягаў паўсюль. Добра, дарэчы, утарпіла. Так, вось сюды, правда? І як заўсёды, пад добрую музыку мы з вами раскладаемся і пачынаем нашу плённую працу. Гатова. Першы этап пройдзены. Другі этап, выбачаюся, пройдзены. Давайте просто складзімся зараз. Так, ногі таксама прыбраць. І гэтую прыладу мы з вами паставім недзе побач, бо я бачу, што нам хутка спатрэбіцца яшчэ прывезці грузы, бо у нас тут нават ёсць зона цэлая пра тое, каб перавозіцца. Так, сыходзім. У нас наступна гэта выкапаць яму. Цікава, наколькі глыбока і наколькі далёка трэба будзе пракопваць гэта ўсё. Ці будзе дастаткова майго трактарчыка, каб не арандаваць. І мяркую, што дастаткова будзе. Давай сядзем у яго не туды. Перанесемся на месца працы, бо у нас там ёсць коўшак. Зараджаем добрую музыку и поехали. Готово. Апошні ковшик зданы. Так, складаемся. Дзе мы апынуліся? Чакай. Даволі далёка, мне падаецца. Так. Готово. Нам трэба будзе прывезці. Зараз мы паедзем у краму. Пытанне толькі ў тым, ці нам патрэбна будзе яшчэ вось гэты экскаватар. Давайте паглядзім адразу у працах. Бэкфілінг. Гэта нам трэба будзе зноўку арендаваць. Тут у нас тое самае. О, тут трэба будзе заліваць бетон. І ўсё. Значыцца, павяртаем. Павяртаем. Ось так. Нас не будуць чарджыць. Бяжым. Бяжым, едзем у краму. Загружаемся неабходнымі рэчамі. Вось, і такім чынам мы набліжаемся ўжо да фіналу, мне падаецца. Гэта ўжо будзе трэці этап, правда? Так што ставім сабе кропку на краму. Крама дзе ў нас бліжэйшая? Крама ў нас далёка, трындзец. Так, ну добра, мы зараз ўсё гэта выправім.
Выдатна, нарэшце мы ўсё гэта зрабілі, трошачкі нават тэрыторыі раскрылі. Усё проста цудоўна. Так, ведаеце што? А я нават адсюль далёка уязджаць не буду. Вось мы вось тут недзе тут станем, каб наш цудоўны трак з краном пастаяў крыху вось каля гэтых двух пакункаў і калі трэба будзе перанёс на месца працы. Што нам трэба зрабіць? Нам трэба, дарэчы, будзе вынаймоўваць зараз трак нейкі, цягач, які будзе цягаць супучыя матэрыялы. Дзеля гэтага я прыбяру вось наш рам, бо я мне зараз перашкаджаў двойчы, калі мы праязджалі тут на кране. Мы яго сюды паставім. Што будзем рабіць? Нам трэба вазіць глебу сюды, якую, адпаведна, мы будзем купляць на заводзе, вось на гэтым. Gravel plant, так званы. Вось, і мне падаецца, прыйдзецца некалькі разоў гэта ўсё прывозіць, высыпаць і гэтак далей. Дзеля гэтага, каб у нас была гэтая прылада, маецца на ўвазе, нам трэба купіць яе альбо ўзяць у аренду. Вядома, што будзем браць зараз у аренду. Адзінае толькі ад мяне патрабуецца гэта знайсці. Вось гэтае, вядома, было ў мяне заўсёды. А можа, штосьці тут яшчэ ў нас ёсць? Ведаеце, паколькі ў нас тут ўсё ж такі амерыканская будова, падаецца, вось гэты мак, ён больш падыходзіць. Арендуем. Імчымся адразу у склад. Уваходзім. Ну, а далей тэлепартуемся вось на завод і наадварот, каб усё гэтае сыпучае нам прывезці і высыпаць. І ўсё гэта, як заўсёды, пад добрую музыку. Паехалі. Цудоўна. Мы амаль што скончылі, трэба толькі дачакацца зараз, пакуль усё высыпецца з нашага кузова. Але кіраванне было прыемным. І мне спадабалася. Насамрэч, мак заліп. Давай ўперад. Усё, так. Гэтае гатовае. Адразу ў нас пераскочым у Caterpillar, каб зрабіць вось гэтую задачку невялічкую. Раз. Два. І нам трэба наступнае гэта заліць бетон. Нават не буду раскладаць яго, мабыць, мы ўжо сюды нічога не прывязем. А дзеля таго, каб нам заліць сюды бетон, трэба зноўку арендаваць тэхніку. Тэхніку, дарэчы, даволі нам знаёмую, таму што мы ўжо 100 разоў ім карысталіся. Лепшай тэхнікі пакуль што гэтай гульні не зрабілі. Вось яна. Адпаведна, мы яе адразу тэлепартуем на месца. Ну і хуценька завяршаем гэты этап. Stay till the morning. Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help but be in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. Выдатненько, прыгоженька, цудоўненька ўсё на свеце. Карацей, нас просяць зараз прыбраць усю тэхніку. Гэта даволі проста, таму што ў нас ажно дзве тэхнікі, якія трэба здаць з арэнды. Вось гэтая першая.
А вось гэтая другая. Так, усё астатняе можна прыбраць. Гэта наш цягач. Наступнае гэта трактар будзе ў нас з коўшыкам, правда? Ну і апошні гэта наш рам. Рам, які як бы дзіўна не выглядала, але на пачатку гэта наша машына, якую нават купляць не трэба было. Ну давай, прымай працу. Thanks for pitching in. A storm surge like this isn't much fun if you're not well prepared. At least the big ships can safely dock again. However, that will not be enough. There are a few considerations that would certainly not hurt the economics of the harbor. My intuition tells me that we landed exactly the right fish with your company. And as an experienced seafarer, I've always relied on my gut feeling. З усіх бакоў мы такія добрыя. Адрамантавалі бухту. Цудоўна. Маяк, дарэчы, выглядае вельмі добра. Ведаеце што? Давайте паспрабуем да яго дайсці, бо я бачу нейкія пешы. Шлях да яго ёсць, паглядзіце толькі, што там за гатэль. Плыве, бачыце? Ну, баржа, вядома, усім знаёма, а ой, нейкі хмарачос на вадзе. Дзеўчыны, як справы? А гэтае што там? Пальцамі сваімі непрыгожа так. Пальцамі сваімі паказваць. Ну вось, чамусьці я так і падумаў, што нас сюды не пусцяць. У гэтай серыі мы даволі шмат каталіся па гэтым мястэчку, так, які больш падобны на нейкі каліфарнійскі вялікі горад. Не мегаполіс, усё ж такі памер не той, але я спадзяюся, гэтая мапа вам падабаецца, таму што мне яна пакуль што заходзіць. Вельмі прыемна было карыстацца новай тэхнікаю. Мне вельмі спадабалася тое, што нават асвятленне троху іншае, як бачыце, тут у мяне твар не заліты нейкім штучным святлом і таму выглядае цудоўна. Тут ёсць маяк, што вельмі прыемна, і менавіта з-за гэтай нагоды мы і пачалі. Зарабілі мы няшмат, усяго 81 000 крэдытаў з улікам таго, што мы матэрыялы куплялі за свае грошы, але ўсё ж такі ў плюс выйшлі, правда? Правда. А гэта азначае толькі адно, што чым далей, тым багацей мы будзем з вами. Усё, на гэтым гэтая серыя скончылася. Дзякую вам вялікі за прагляд, за вашыя падабайкі, падпіскі, і спадзяюся, мы з вами хутка пабачымся ў наступнай серыі на стрымах. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Зычу вам добрага настрою і да пабачэння.